Ранее у разбора Александра Панчина. Валентин Конан почему-то на меня обиделся. Александр Панчин, славуты навукпокер. Липиды, значит, жиры. Чалавек — гэта шимпанзе. Они занимаются сексом, тычут партнерш. Калі я патыкаю чымсьці пілепадобным у цябе, Какая разница, если вывод все равно правильный? умоўна кажучы, бісексуальны, біпалавы. Женское тело – это тело по умолчанию. І для гэтага патрэбнае 30 чалавек? Мне очень нравился его контент, когда он разоблачал всяких мракобесов. Очень качественно. Напишите в комментариях, нравится вам то, что он сейчас делает или нет. Зробім яшчэ адзін падарунак Алесю. Выкрыццё цэлай індустрыі цемрашалаў. Вось толькі штосьці мне падказвае, што наш абаронца гэтай індустрыі будзе не ў такім захапленні. Але спачатку невялічкая прэамбула. Разумееце, я пабудаваў вакол сябе даволі прыгожае інфармацыйнае кола. Мая стужка ў соцсетках выглядае як цудоўная, напоўненая хараством хваля з беларускага, ангельска і украінамоўнага кантэнту. Карацей, нічога не абяцала бяды. Але вось аднойчы ў маю спакойную інфапрастору трапляе відэа з беларускай спявачкай, якая не без хвалявання распавядае, як яна зрабіла генетычнае тэставанне. Паважаныя пасажыры, мне прыйшоў мой ДНК-тэст. Я падпісана на розных блогераў, якія ўжо не аднойчы раілі паслугі кампаніі Генетек, і за гэта трэба было плаціць. Быццам бы ў кагосьці былі пытанні да маёй нацыянальнасці, да маёго паходжання. Яшчэ, дарэчы, у маім ДНК знайшлі маркеры, якія прысутнічаюць у генах выдатных спартсменаў. Бачыць Алеся ўнуліянскі бог я не хацеў гэтага. Так, калі што, Панчин зрабіў пірацкую копію пастафарыянства, такой парадыйнай рэлігіі. Толькі яны абагаўляюць не нейкую боскую істоту, а навуку пад сімвалем 0. Ну, ці тое, што навукай называе Алесь. То бок спрабуюць гуляць у рацыяналізм, а не сатыру і абсурд, як гэта было ў пастафарыянстве. Але не будзем адыходзіць ад майго аповеду. З моманту, як мне ў маёй стужцы трапілася беларускамоўнае відэа са згадкай гэтай маскоўскай канторы, якую так любяць рэкламаваць калянавуковыя расійскія блогеры. Генетек. Гэта ўжо асабістае. Так, я бязлітасна разнясу ілюзіі, якімі вас кормяць прадаўцы генетычных тэстаў, і распавяду пра маніпуляцыі і сапраўдны навуковы сэнс, а дакладней амаль поўную ягоную адсутнасць у такога тэставання. І так, усё гэта толькі з-за таго, што яны зайшлі на маю тэрыторыю. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак – вас падманулі. Пачнем з агульнага прынцыпу. Як працуюць і што насамрэч нам могуць сказаць генетычныя тэсты. А потым праверым, як гэта суадносіцца з тым, што нам абяцае ў сваіх відэа Панчин і ягоныя рэкламадаўцы. Насамрэч, камерцыйнае генетычнае тэставанне стала імкліва пашырацца па свету яшчэ ў 2010-х. Такія тэсты, якія рэклямуе Панчин, завуцца DTC або генетычныя тэсты наўпрост спажыўцу. Галоўнае адрозненне ад медычнага тэставання – іх можна набыць самастойна ў сеціве, без удзелу доктара ці нейкага накіравання ад адмыслоўцы, якое б пацверджвала неабходнасць такога генетычнага абследавання. То бок такі тэст звычайна не выконвае сапраўднай медычнай дыягнастычнай функцыі, а хутчэй шукае такія забаўляльныя заканамернасці, хоць прэзентуюць яго звычайно инакш. Мне, как ученому, уже давно стало ясно, что предупрежден значит вооружен. Сдав тест генетический паспорт, опираясь на научные исследования. Так что могу спать, видимо, спокойно.
З самага пачатку такое тэставанне пачало пашырацца пад лёсунгамі «Атрымай ідэальную дыету», «Дазнайся пра асаблівасці абмену рэчываў», «Знайдзі продкаў» і нават «Выяві свае прыродныя схільнасці па ДНК». І імгненна такія маркетынгавыя слёганы выклікалі неймавернае абурэнне генетыкаў і этычнае абмеркаванне. Ці не падманваюць лозунгі спажыўцоў? Галоўная прэтэнзія. Пад відам медыцыны людзям намагаюцца прадаць ілюзію кантролю над уласным целам і лёсам. Як гэта працуе? Без заумных терминов и свободе, как устроены генетические тесты. Па-першае, большасць тэстаў, якія вам прадаюць у дыяпазоне $100, не расшыфроўваюць усе літары вашай ДНК. Так званае паўнагеномнае секвенаванне, то бок прачытанне усёй кнігі вашай спадчыннай інфармацыі, і дагэтуль даволі дарагая рэч. І шчыра кажучы, хутчэй за ўсё рабіць яго менавіта вам няма аніякага сэнсу. Карацей, паўнагеномнае секвенаванне складана прадаваць, дорага і незразумела на што. Таму кампаніі, якія прадаюць вам прадказанні, робяць асноўную стаўку на аналіз толькі некаторых словаў ці нават кропак гэтай кнігі ДНК. Так званыя СНПы, аднануклеатыдныя полімарфізмы. Гэта асобныя літары вашага геному, якія найчасцей адрозніваюцца ў розных людзей. У кагосьці ў адным слове напісана А, а ў кагосьці Г. А адкуль мы ведаем, што тая ці іншая літара, той ці іншы СНП звязаныя з нейкай прыкметай нашага цела? Гэта магчыма дзякуючы паўнагеномнаму пошуку асацыяцыяў. Навукоўцы бяруць генетычныя дадзеныя вялікіх груп людзей з пэўнай рысай. Напрыклад, 50 000 мужчын, якія страчваюць свае валоссе, і такую ж вялікую групу тых, хто захаваў шчыльную фрызуру пасля 30. СНПы, тыя кропачкі, якія часцей за ўсё адрозніваюцца ў розных людзей гэтых велічэзных груп, апрацоўваюць праз складаныя альгарытмы пошуку супадзенняў. І сярод мільёнаў гэтых літар выпадкова дазнаюцца, што ў большасці лысых мужчын на пэўнай старонцы іх ДНК кнігі літара Г сустракаецца на 2% часцей, чымся ў мужчын з валоссем. Такія знойдзеныя літары, СНПы, навукоўцы называюць асацыяванымі з лысасцю. Падкрэсліваю толькі асацыяваныя на вялікіх групах людзей. А сам факт асацыяцыі яшчэ не азначае, што маркер дае клінічна карысны індывідуальны прагноз. Але гэта толькі пачатак падману вас як спажыўцоў. Насамрэч, тая ж андрагенетычная алапецыя, гэта класічная мужчынская лысасць, мае безліч тых маленькіх кропачак, якія асацыяваны з развіццём гэтай хваробы. На сённяшні дзень мы ведаем больш як пра 600 СНПаў, якія так ці інакш асацыяваны з працэсам аблысення. І сэнс у тым, што кожная з гэтых толькі вядомых нам літар будзе мець свой статыстычны ўнёсак у лысасць. Такія прыкметы, на якія ўплывае вялікая колькасць розных генаў, кожны з якіх робіць свой мікраскапічны ўнёсак, называюцца палігеннымі. І абсалютная большасць прыкмет у нас менавіта такія. Усякая кампанія, якая будзе займацца прагназаваннем лысасці ці чаго заўгодна, будзе абіраць свой пул, набор гэтых СНПаў, якія, як мяркуецца, маюць найбольшае значэнне для прыкметы. Добра, калі для лысасці вам прааналізуюць 6 з 600, але могуць прааналізаваць і адну. Так, толькі адну кропачку ўсёй вашай кнігі, адзін ген з сотень і тысяч. Дарэчы, праз тое, што кампаніі маюць розныя наборы гэтых СНПаў,
Калі вы зробіце 2 генетычныя тэсты ў розных кампаніях, вы цалкам імаверна атрымаеце розныя вынікі і прагнозы. Прынамсі, мы дакладна ведаем пра такія супярэчлівыя прагнозы ад розных гульцоў гэтага рынку прадказанняў дзякуючы аднаму канадскаму шоу. Яны даслалі ДНК 2 ідэнтычных блазнятак у 5 розных кампаній, якія прапануюць паслугі такога генетычнага тэставання. Мы з маёй сястрой тэстуем 5 самых распаўсюджаных набораў для аналізу паходжання і Атрымліваем розныя вынікі. Розныя кампаніі выдалі генетычна аднолькавым жанчынам не проста розныя вынікі паміж сабой, але нават розныя вынікі для 2 сёстраў унутры адной кампаніі. Польшча. А ў мяне няма, а ў мяне ёсць. Што? Так, глядзі. Польшча. А ў мяне не выяўлена. Тут дакладна напісана. Мы правялі шмат гадзін за спробай зразумець, чаму результаты блізнят такія розныя, але невядома. Мы не ведаем, як яны рабілі разлікі, але мы перакананыя, што вы і ваша сястра мусілі атрымаць аднолькавыя справаздачы. І гэта не выпадковасць, бо немагчыма вымераць адсотак нацыянальнасці ў целе. Усякая такая фармулёўка будзе лухтой. На гэтым фоне асабліва смешна выглядае здзіўленне Алеся наконт ягонай габрэйскай ДНК. Тест показал, что во мне аж 8% еврейства. Среди моих предков были евреи-ашкеназы. Паспорта за результат генетического теста пока что не раздают, к сожалению. Сніпы для розных папуляцыяў, якія выміраюць нібы вашае этнічнае паходжанне, адна з самых спекуляцыйных рэчаў, якія наогул існуюць у гэтай тэме. Фармулёўка кшталту «У вас 8% габрэйскай крыві» гэта проста смяхотна з генетычнага гледзяшча. Па-першае, рэферэнтных груп, якей этнічных папуляцыяў існуе безліч, і кожная кампанія абірае свае. Па-другое, гэтыя групы з'яўляюцца сучаснымі і не адлюстроўваюць гістарычнае паходжанне. Ну і па-трэцяе, алгарытмы апрацоўкі гэтых сумнеўных дадзеных таксама будуць рознымі сярод розных кампаніяў. Ніякай празрыстасці ці дакладнасці там няма. Штосьці ўгадаюць, а штосьці не. І дастаткова нават статыстычнага шуму, каб перавярнуць усё з ног на галаву. Адзіная патэнцыйная карысць – пошук блізкіх сваякоў. Калі вы маеце такую мэту, усё астатняе вельмі спекуляцыйна. Карацей, калі асабіста ў вас знайшлі нейкія асобныя сніпы, якія статыстычна часцей сустракаюцца у якой-небудзь базе дадзеных па лысым ці усходнееўрапейцам, з гэтага наўпрост нельга зрабіць выснову пра тое, што вы неўзабаве страціце валасы і паходзіце з Польшчы. Нават адсотак імавернасці страты валосся ці час, колькі вам засталося да пачатку лысення, немагчыма прадказаць па гэтым дадзеным. І галоўнае пытанне – навошта вам рабіць такое складанае тэставанне, марнаваць свой час, грошы, ментальныя рэсурсы на тое, што вы можаце пабачыць у люстэрку? Я без доступу да генетычных дадзеных панчына магу дакладна сказаць пра ягоную схільнасць да алапецыі. Цалкам бясплатна. Ха-ха-ха-ха. Зато у меня гены красивые. Прабач, Алесь, просто прыклад вельмі добры. А я якраз рабіў відэа пра валосся на нашай галаве ды целе. Вядома, алапецыя нікога не робіць горш ці лепш, але спроба прадаць генетычнае тэставанне праз прыгажосць генаў дакладна не дадае табе прыгажосці. Карацей, вам не трэба рабіць генетычны тэст, каб убачыць колер сваіх вачэй. Цікавіць рызыкі раку, паглядзіце гісторыю хваробы ў вашых сваякоў. Калі вы хочаце ацаніць свой IQ, прайдзіце бясплатны псіхалагічны тэст. Ну і гэтак далей. Вам не абавязкова шукаць у сябе нейкія сніпы, каб атрымаць цьмяны. Вельмі недакладны прагноз, калі вы можаце ацаніць сябе значна больш дакладнымі, даступнымі і таннымі метадамі. Вызывает ли кофеин у вас тревожность? Люди с таким вариантом более склонны испытывать повышение тревоги после выпитой чашечки кофе. Халера, да каб дазнацца пра тое, як вы ўспрымаеце кафеін, вам трэба
выпіць некалькі кубачкаў кавы цягам дню. Вось так проста і значна больш дакладна. Недакладнасць генетычнай астралогіі для сябе калісьці азначаў нават сам Панчин. У меня, например, генотип ТТ. Люди с таким вариантом более склонны испытывать повышение тревоги, хотя лично я на себе такого не особо ощущаю. А я і не заўважыў, у які момант гандаль сумленнем стаў нормай у гэтых колах. Карацей, DTC-тэсты ўжо на базавым узроўні могуць указаць толькі на пэўныя вельмі абмежаваныя асацыяцыі і даць даволі цьмяны прагноз наконт таго, што звычайна вы і самі можаце спрагназаваць значна дакладней. Фактычна, вы плаціце грошы за хлуслівы маркетынг, а прадказальная моц часцяком застаецца на ўзроўні блізкім да выпадковасці. Таксама важным элементам маніпуляцыі з'яўляецца і амаль поўнае ігнараванне іншай часткі нашай прыроды. Усяго, што тычыцца ўплыву асяроддзя і эпігенетыкі. Нават умовы ў чэраве маці ўплываюць на фармаванне нашых рыс і працу нашых генаў. Генетычны дэтэрмінізм, у якім жывуць адэпты гэтай генетычнай астралогіі, працуе для вельмі простых манагенных прыкмет, але ён цалкам ламаецца, калі мы пачынаем глядзець на рэальны свет. А што за манагенныя прыкметы? Ну, напрыклад, гэта можа быць хвароба, мукавісцыдоз. Патагенная паломка ў адным толькі гене, CFTR, выклікае гэтую хваробу з імавернасцю 100%, калі чалавек атрымлівае зламаны ген і ад маці, і ад таты. Таму ведаць пра тое, што ты з'яўляешся носьбітам адной з версіяў зламанага гена, будзе карысным падчас планавання цяжарнасці. Тая самая гісторыя, напрыклад, з серпападобнай анеміяй. Но есть нюанс. Вось толькі той звычайны тэст за $100 не дапаможа вам дазнацца пра паломку гена CFTR з імавернасцю ў 100%. Бо ў прыродзе існуюць тысячы варыянтаў таго, як гэты ген зламаўся, а тыя простыя варыянты DTC-тэстаў правяраюць у лепшым выпадку некалькі дзясяткаў з самых распаўсюджаных варыянтаў паломкі. Таму нават для манагенных хвароб такое тэставанне можа стварыць фальшывае пачуццё бяспекі. І для планавання цяжарнасці па-добраму патрэбны ўжо іншы медычны паўнавартасны клінічны скрынінг або мэтанакіраванае секвенаванне. Дарэчы, у гэтым пытанні Алесь наўмысна ці не, але блытае сваіх гледачоў, калі рэклямуе паслугі DTC-тэставання пад аргументам пра планаванне цяжарнасці. При планировании беременности выявить риски для будущих детей. Чтобы сделать тест, не обязательно ждать беременности. Его можно сдать прямо сейчас. Заказывайте генетический паспорт от Генотек. Гэта розныя тыпы даследавання, і забаўляльныя ДНК-мікрачыпы DTC-тэста не роўныя поўнаэкзомнаму секвенаванню ці іншым даследаванням падчас планавання цяжарнасці. Ды і калі мы бярэм не манагенныя хваробы, а крыху больш складаныя рэчы, напрыклад, дыябет другога тыпу, то высветліцца, што нават у выпадку, калі абодва бацькі хварэлі на яго, іх дзіцё ўсё адно можа пражыць сваё жыццё, не сутыкнуўшыся з гэтай хваробай. Бо акрамя генетыкі тут вельмі важны лад жыцця. У чым тады карысць генетычнага тэсту, які пакажа ў вас малыя рызыкі дыябету? У тым, што вы можаце не хвалявацца пра дыябет, весці маларухомы лад жыцця, мець хранічны стрэс і не сачыць за харчаваннем? Так? Але ў такім выпадку вы падвысіце рызыкі іншых хвароб. Генетычная панетрантнасць якраз і апісвае імавернасць праявы таго ці іншага фенатыпа сярод носьбітаў пэўнага генатыпа, які нас цікавіць. Менавіта таму у агульнай большасці нашых хвароб лад жыцця і ўсё з ім звязанае мае большае значэнне за нейкую мікраскапічную аднануклеатыдную замену. Паведамленні пра тое, што чалавек мае схільнасць да хваробы, цалкам імаверна дададуць толькі больш бессэнсоўнага стрэсу, а не палепшаць якасць жыцця. Ды і тое, што ў вас не знайшлі варыянтаў асацыяваных з хваробай,
не азначае, што вы не захварэеце. Напрыклад, большасць людзей, якія хварэюць на рак малочнай залозы, не маюць вядомых нам генаў, асацыяваных з ракам. Гэты факт літаральна плавіць мазгі адэптам генетычнага дэтэрмінізму, але толькі ад 5 до 10% усіх выпадкаў раку малочнай залозы звязаныя са спадчыннымі мутацыямі генаў, накшталт BRCA1 ці BRCA2. Амаль усё астатняе гэта рак малочнай залозы, які пачынаецца спантанна і не звязаны з вядомымі нам спадчыннымі фактарамі. Зноўку ж пра фальшывае пачуццё бяспекі, з-за якога жанчына можа перастаць рабіць скрынінг, мамаграфію ці УГД. Карацей, DTC-тэсты не проста сумнеўныя з этычнага і навуковага гледзяшча. Яны амаль не маюць аніякай сапраўднай карысці, акрамя пошуку вельмі малой групы манагенных прыкмет. Але Алесь рэкламуе далёка не манагенныя прыкметы. Определение предрасположенности к различным заболеваниям, физиологические особенности, связанные со спортом. Об опасных мутациях, узнать о своем происхождении. Вам может вообще паспорт положен этой страны. Сёння такія паслугі прапануе безліч кампаніяў па ўсім свеце. Але ніхто з іх не ўкладае такія велічэзныя грошы ў стварэнне правільнага навуковага іміджу праз адпаведных інфлюэнсераў, колькі ўкладае галоўны фундатар відэа Панчина. Генотек, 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 генотек. Так, давайте пяройдзем непасрэдна да нашых маскоўскіх фундатараў усія расейскага навукпоку, гэтых гэтэкаўцаў. Але праблемы пачынаюцца ўжо на спробе зайсці на іх сайт. Па-першае, для гэтага вам трэба усталяваць беларускі ці расійскі VPN. Па-другое, гэтыя, відаць, вельмі разумныя людзі больш як за 3 дзесяцігоддзі так і не навучыліся правільна пісаць назву краіны паслугі для жыхароў, якой яны прапануюць. Беларусія! Ну, прынамсі, дзякуй, што на самім сайце яны напісалі ўжо правільна. Відаць, ім ужо напхалі за каўнер, таму не будзем на гэтым спыняцца і пяройдзем да непасрэднай праверкі іхніх заяў. Адна з самых смешных рэчаў, якую адразу можна заўважыць, гэта тыповы каляашуканскі маркетынг. Уся гэтая бясконцыя зніжкі ў 66% на сайце. Незразумела толькі тады, пра якую зніжку па прамакоду кажа Панчин. Черная пятница со скидкой 65% по промокоду PANCHIN11. Але бязглузды маркетынг на тое і бязглузды. Асобна адзначу вось які момант. Калі звярнуцца ў веб-архіў і паглядзець на сайт Генатэку 2016 году, то можна заўважыць іх 10гадовую эвалюцыю. Эвалюцыю маркетынгавых маніпуляцыяў і прыхоўвання псеўданавуковых заяў. Возьмем, да прыкладу, іх абяцанні наконт харчавання і спорту. У 2016 яны былі значна менш асцярожнымі. Напрыклад, абяцалі скласці вам меню і персанальны план трэнаванняў па вашай ДНК. Цяпер жа, атрымаўшы ў капялюш за такія антынавуковыя абяцанні, яны значна больш асцярожна і бяскрыўдна абяцаюць распавесці пра асаблівасці харчовых паводзінаў і метабалізму. Але ад тых старых заяў усё ж застаўся важны след. Праўда, бачны ён толькі пошукавым ботам. Ад людзей гэтую згадку прыхавалі, і каб пабачыць яе, трэба адкрыць код самой старонкі праз F12. Гэта значыць, што Генатэк ведаюць, што ў іх абяцанкі меню і трэнаванняў па ДНК гэта навуковая лухта. Таму яе трэба схаваць дзеля рэпутацыі. Але ў той жа момант яны свядома зліваюць гэтую самую лухту сістэмам пошуку, каб прадаваць тэсты тым, хто верыць у такую генетычную астралогію. Таксама ў 2016 яны ганарыста на самым бачным месцы старонкі паказвалі аналізаваныя гены. Напрыклад, вось гэты ACTN3. Па ім Генатэк прадказвае вашу выбухную сілу. Але цяпер такія згадкі генаў таксама сталі ледзь заўважнымі. А ведаеце чаму?
Таму што ў навукоўцаў ужо з дзясятых гадоў велічэзнае пытанне да прагназавальных здольнасцяў асобных генаў для асобных людзей. Але пра гэта крыху далей. Галоўнае, Генатэк, зноўку атрымаўшы ў капялюш, ціхенька пераставілі назвы генаў і таго, што яны вызначаюць з вітрыны і замянілі іх на суцэльную ваду і сторытэлінг. Крацей, варта разумець, што абяцанні і фармулёўкі Генатэку сёння – гэта плён дзесяцігоддзя вытанчаных маніпуляцыяў і вадкай мовы, якая дазваляе не быць так проста схопленым за руку на фактычнай памылцы ці дужа ілжэнавуковай заяве. Компании собаку съели на манипуляции и удержании клиентов. Гэта, калі што, панчын пра іншыя кампаніі. Але і ў дадзеным выпадку мы таксама бачым сапраўдны трыумф хітрага маркетынгу і адмывання навукай сумнеўных паслуг. Проста трымайце гэта ў галаве, а я пачну разглядаць сучасны сайт. Далей нас упэўніваюць у неабходнасці зрабіць гэты тэст праз вялікі дослед генетычных даследаванняў. Паказваюць водгукі, напэўна, нейкіх славутых расейцаў і хваляцца вялікім штатам медычных супрацоўнікаў. Карацей, ціснуць праз аўтарытэт. А калі прагартаць да блоку адказаў на пытанні, то нас чакае ўжо не проста бяскрыўдная гульня з лічбамі зніжак, а наўмысная падмена паняццяў. Калі ў неафіта генетычнай астралогіі з'явяцца сумневы і ён пацікавіцца пра тое, а як дакладна гэтыя тэсты могуць нешта прагназаваць, то яго упэўняць. Нашае высокатэхналагічнае абсталяванне дае дакладнасць 99,9%. Але рэч у тым, што пытанне пра дакладнасць тэстаў – гэта не пытанне пра тое, як дакладна прыбор прааналізуе тыя сніпы ці прасеквенуе ўвесь ваш геном. Людзі купляюць не паслядоўнасці ДНК з 4 літр. Людзі пытаюцца пра дакладнасць таго, што вы абяцаеце ў сваіх тэстах. Паходжанне, рызыкі для здароўя, схільнасці ў спорце, персанальныя асаблівасці цела і, прабач, Алеся ў Бог, нават рысы тэмпераменту. Вашыя тэсты прадказваюць гэта на амаль 100% дакладна? Вы ўпэўненыя? Бо выглядае так, быццам бы у астролага спыталі: а як дакладна вы прадкажаце штосьці пра мяне? А астролог адказвае: мае высокатэхналагічныя прыборы з імавернасцю 99,9% прадказваюць становішча месяца, Венеры і Марсу ў бягучы момант. І астролог нават не хлусіць. Ягоныя прыборы сапраўды могуць гэта прадказаць. Але ці праўдзіва ўсё астатняе, што ён абяцае? Напэўна, у лёгіцы Алеся так, бо ну што? Аналізуюць ж нябесныя целы, а яны, як і ДНК, сапраўды існуюць. Значыцца, ўсё правда? Пока человеческая ДНК в мире еще существует, надо этим пользоваться. Так, варта карыстацца даверлівай аўдыторыяй, якой панчын абяцае дапамогу з вызначэннем асаблівасцей здароўя, харчавання, жыццёвых спраў, спартовых захапленняў і этнічным паходжаннем. Але адказу на пытанне пра праўдзівасць гэтых прагнозаў на сайце Гетэку ці ў відэа панчына няма. Затое у мяне ёсць. Давайте павернемся да згаданага раней гена з сайту Генатэка. Яго яшчэ называюць генам спрынтера. Дарэчы, яго згадваў і панчын у адной са сваіх рэклам. Может влиять на спортивные успехи. Встречается у элитных силовых спортсменов в 1,5 раза чаще, чем в среднем по популяции. Як я ўжо адзначыў, мяркую, што згадкі падобных генаў сталі значна менш заўважнымі, бо раптоўна не высветлілася, што так званы ідэальны ген спрынтера можа патлумачыць толькі каля 0,92% адрозненняў у хуткасці алімпійскіх спартоўцаў на самым піку фізічнай формы. Для нас жа, тых, хто не ўдзельнічае ў алімпійскіх гульнях, уплыў гэтага гену на выбухную сілу цягліцаў
наогул статыстычна непрыкметны. Іначай кажучы, сярод звычайных спартоўцаў, ну тых, хто трэнуецца разы 3-4 на тыдзень, размеркаванне розных варыянтаў гэтага гена амаль такое самае, як і ва ўсёй чалавечай папуляцыі. То бок ідэальны ген выбухной сілы мае нейкі заўважны ўплыў толькі ў выпадку, калі мы аналізуем тых, хто ўжо удзельнічае ў алімпіядзе. А значыцца і прагназаваць штосьці па гэтым гене можна толькі сярод алімпійскіх спартоўцаў. Гэта ж літаральна астралогія. Вы кажаце людзям, якія ўжо удзельнічаюць у алімпіядзе, што іх спадчыннасць і рэжым трэнавання дазволілі ім удзельнічаць у алімпіядзе. Вау! Вельмі карысны тэст. Вазьміце 2 па прамакоду Алесі і атрымайце урок крытынічнага мыслення са зніжкай. Думай как ученый. Ну і памятайма, бег, як і ўсякае іншае дзеянне, гэта неймаверна складаны з гледзячы механізмаў цела акт, на які ўплываюць тысячы генаў, а вам аналізуюць у лепшым выпадку толькі некалькі з гэтых тысяч. Сіла цягліц палігенная прыкмета з неймаверна моцным унёскам фактараў асяроддзя. Менавіта для вас вашыя трэніроўкі, харчаванне, рэжым адпачынку і гэтак далей будуць мець самы вялікі ўплыў на вашу сілу. Тая самая гісторыя з іншымі генамі, якія можна пабачыць на сайце. Сёння у навуцы лічыцца дрэнным тонам, калі такія складаныя рэчы зводзяць да аднаго генетычнага алеля. Яшчэ і алеля, які не мае сапраўдных доказаў вызначэння чагосьці менавіта ў вашым выпадку. Замест навукі генатэк намагаюцца ціснуць на аўтарытэт і нейкіх экспертаў. Эксперты рэкамендуюць улічваць індывідуальныя генетычныя асаблівасці падчас выбару спартовай секцыі. І гэта чыстая, празрыстая і самая звычайная хлусня. Бо якраз міжнародныя асацыяцыі і вядучыя сусветнай арганізацыі спартовай медыцыны катэгарычна не рэкамендуюць выкарыстоўваць генетычныя тэсты для адбору дзяцей у спорт. Вось заява міжнародных экспертаў спартовай медыцыны, якую зрабілі яшчэ ў 2015. У цяперашні час генетычнае тэставанне не мае ніякай ролі ў вызначэнні спартовага таленту або ў прагназаванні будучых спартовых поспехаў. І яго выкарыстанне з мэтай ідэнтыфікацыі талентаў у дзяцей непрымальнае. Відаць, генатэк так зашмат атрымалі ў капялюш за сваю хлусню, што нават Панчын у адным са сваіх старых відэа згадваў. Спортивные ассоциации не поддерживают отбор по генам. Казаць-то казаў, але нават тады працягваў рэкламаваць генетычныя тэсты для гэтага адбору. Ну, Алесь, відаць, звык да двудумства. У орвелаўскім стылю, маўляў, навука гэта добра, але яна не пракорміць каманду па стварэнню гэтых відэа з 30 чалавек. Тады пытанне, калі генатэк нам проста хлусіць пра спартовы адбор, што яны прыводзяць у якасці доказа іх экспертнага меркавання? Вось гэтую паперку 2012 году з назвай «Рэкамендацыі па адбору спартоўцаў горада Масквы для выяўлення схільнасцяў да відаў спорту на базе малекулярна-генетычных тэстаў». І гэта вельмі цікавы опус, які ілюструе той жудасны, цемрашальскі стан уяўленняў пра генетычныя тэсты на Расіі. Напрыклад, аўтары прапануюць вам прааналізаваць усяго 6 генетычных палімарфізмаў для вызначэння вашай хуткасці і сілы. 6 з 1000 розных генаў. І на падставе гэтага абраць сваю спартовую будучыню. Калі гэта не прыклад навуковай астралогіі, то я не ведаю, як інакш праілюстраваць недакладнасць і адсутнасць навукі за такімі развагамі. Таксама ў гэтай паперцы сцвярджаецца, што спартовая паспяховасць на 60% генетычна дэтэрмінаваная. І акрамя таго, што лічба 60 для некаторых спартовых паказнікаў перабольшаная, гэта яшчэ і вельмі грубае неразуменне таго, што такое
спадчыннасць. Адкуль узяліся 60%? Гэта так званы каэфіцыент спадчыннасці, які для фізычнай сілы сапраўды можа мець значэнне ў 0,6. Але такое значэнне не значыць, што ваша сіла на 60% залежыць ад вашых генаў. Гэта значыць, што 60% ваганняў у сіле розных людзей з нейкай вялікай групы, папуляцыі, якую мы аналізуем, можна патлумачыць генетычнай розніцай унутры гэтай канкрэтнай папуляцыі і умоваў, у якіх яна знаходзіцца. Калі мы змяняем умовы ці папуляцыю, будуць змяняцца і паказнікі спадчыннасці. Іначай кажучы, 0,6 для сілы не значыць, што 60% поспеху гэта вашыя гены і толькі 40% вашая праца. Бо каэфіцыент спадчыннасці апісвае папуляцыю людзей, якую даследавалі агулам. Гэты паказнік не пра індывідуальнае адрозненне, а пра розніцу на папуляцыйным узроўні. Менавіта для вас значна большую ролю ў паказніку вашай сілы будзе граць не каэфіцыент спадчыннасці, а вашая матывацыя, якасць харчавання, псіхалагічны стан, рэжым трэнавання і нават эпігенетыка. Тое, што такое прымітыўнае, літаральна дзіцячае разуменне спадчыннасці фігуруе ў афіцыйнай паперцы, гэта смешна і жахліва адначасова. И это, научный раздел. Ну і нарэшце аўтары скатваюцца ў самае звычайнае шарлатанства, калі сур'ёзна прапануюць ідэальныя камбінацыі генатыпаў для канкрэтных відаў спорту. Патрабаванні да вашага цела падчас гульні ў хакей ці баскетбол неймаверна разнастайныя. Ад асаблівасцяў мыслення да даўжыні вашых канцавін. Звадзіць гэта да 4 мутацыяў нейкіх генаў, што ўдзельнічаюць у вашым метабалізме, гэта ўзровень прэміі Дарвіна. Сур'ёзна, гэта профнепрыдатнасць. Ну і самая небяспечная рэч. Аўтары прапануюць тэставаць дзяцей па іх ілжэнавуковай методыцы ледзь не з моманту нараджэння. Уявіце, як бацькам немаўля выдаюць паперку з подпісам «Нізкая генетычная схільнасць да хуткасці». Акрамя еўгенічных вайбаў, гэта стварае літаральна самаздзяйсняльнае прароцтва, калі дзіцяці будзе спісанае з рахункаў з самага нараджэння. Гэта напрост легалізацыя генетычнай дыскрымінацыі на падмурку шарлатанскіх уяўленняў пра тое, як працуюць гены. Ну і апафеёз гэтага цырку можна пабачыць на старонках 27-28, дзе аўтары прызнаюць, што гены, якія яны тэстуюць на спорт, адначасова асацыяваны з цяжкімі хваробамі. То бок, акрамя тэставання на футбол, яны выпадкова і без папярэджання пратэстуюць і на раптоўную смерць. І дадуць гэтыя дадзеныя трэнеру, бацькам, самому дзіцяці. Калі што, у свеце гэта лічыцца грубым парушэннем медычнай этыкі і ледзь не біяэтычным злачынствам. Вось такія цікавыя рэчы прапануе нам Гэтэк і Панчын, які іх рэклямуе. Гэтая паперка — квінтэсэнцыя камерцыяналізаванай псевданавукі. І менавіта такія рэчы распаўсюджвае і папулярызуе наш навуковы інквізітар. Я ў шоку, шчыра кажучы, і мне, як напэўна і вам, патрэбны невялічкі перапынак. Можаце падзяліцца гэтым відэа з сябрамі ці падзяліцца думкамі ў каментарах. Пакуль я асэнсоўваю ступень небяспечнасці гэтай новай астралогіі і таго, што рэклямуе Панчын. Это отличный способ использовать достижения науки для своего блага. Вось сапраўды, блага! Калі з тэстамі на спартовыя схільнасці ўсё так блага, то што наконт тэстаў на здольнасці і характар? Спойлер, генетыка нашых псіхалагічных якасцяў лічыцца яшчэ больш складанай, заблытанай і нявызначанай за генетыку фізічных уласцівасцяў. Таму абяцанкі генатэка знайсці вашу здольнасць да прадпрымальніцтва, здольнасці хутка чытаць ці вашыя шансы на вышэйшую адукацыю праз нейкія аднануклеатыдныя замены ў ДНК, гэта не проста грубае спрашчэнне, гэта літаральна
ода антынавуковаму генетычнаму дэтэрмінізму. Выбраць у прыкмеце з тысячамі генаў і чыннікаў асяроддзя дзясятак сніпаў і прагназаваць вашу прафесійную паспяховасць, ну, гэта літаральна фізіягноміка 21 стагоддзя. Ну добра, можа гэта нашыя спартовыя ды псіхалагічныя асаблівасці такія складаныя. А што наконт тэстаў, якія дапамогуць лепш зразумець здароўе цела і вызначыць вашае індывідуальнае харчаванне? Гэта інфармацыя з'яўляецца падмуркам для таго, каб скласці збалансаваны план харчавання. Панчын не адстае. Там есть куча других полезных вещей, особенности обмена веществ и питания, какие мутации заложены в генах, на какой диете организм будет страдать чуть меньше. Можна падумаць, што без гэтага генетычнага тэсту вы не зможаце падлічыць калорыі, БТВ і зразумець, што вам не заходзіць малако, калі пасля ягонага ўжывання вы не сыходзіце са свайго белага трону. Ну добра, няхай камусьці для гэтага трэба зрабіць аналіз ферментаў і генетычны тэст. Як у тым жарце пра вожыкаў, якія працягвалі есці кактусы. А што наконт дакладнасці такога тэсту кажуць навукоўцы? Мне, как ученому, уже давно стало ясно, что я должен узнать максимум о своей генетике. Вучоны наш, які пачынае з апеляцыі да аўтарытэту. З Панчыным усё зразумела, ён зацікаўленая асоба. Паслухаем тых, хто сапраўды знаецца на тэме харчавання. Вось даволі аб'ёмістая праца за 2020 год, якраз прысвечаная тэме нутрыгенетычнага тэставання. Аўтары намагаюцца падсумаваць навуковыя і этычныя спрэчкі вакол генетычных тэстаў. Першае, на што яны звяртаюць увагу, не існуе нейкага адзінага навуковага стандарту ці рэгуляцыі для тых рэчаў, якія прапануюць самыя розныя генетычныя вяшчуны. Чакана з-за гэтага навуковая даставернасць і клінічная карысць такіх тэстаў кульгаюць на абедзве нагі. Таксама і з этычнага гледзяча адсутнасць нейкай агульнапрынятай рэгуляцыі сферы стварае шэрую зону, у якой кампаніі прадаюць тэсты, фактычна не маючы сапраўдных навуковых доказаў таго, што яны працуюць. Тыповыя выпадкі, калі кампаніі ўключаюць які-небудзь варыянт гена як асацыяваны з трывогай. Хоць насамрэч мы не маем дастатковай колькасці навуковай літаратуры для таго, каб пацвердзіць такую заяву. А гэта падаюць як факт. Па-другое, часцяком даследаванне генаў ці карысці ад генетычных тэстаў фінансуюцца гэтымі гульцамі рынку генетычнай астралогіі, што стварае зразумелы канфлікт інтарэсаў. А улічваючы, што мы жывем у часы крызісу навуковых рэплікацыяў, асцярога тут залішняй не будзе. Ну і нарэшце, у кансэнсусным дакладзе ад Акадэміі харчавання і дыеталогіі адзначаецца, што на дадзены момант карысць увядзення генетычнага тэставання мае вельмі нізкаякасныя доказы. На бягучы момант у нас нават няма пацверджання таго, што генетычныя тэсты могуць неяк палепшыць якасць жыцця, звязаную з харчаваннем, у параўнанні з простымі парадамі спецыяліста па харчаванні. Карацей, каб сцвярджаць тое, што піша Генатэк на сваім сайце, патрэбныя жалезабетонныя доказы эфектыўнасці, якіх, згодна з аналізам міжнародных харчовых арганізацый і сістэматычнымі аглядамі, на дадзены момант проста няма. Так, недастаткова фармулёўкі кшталту. Гены вообще много на что влияют. Ну, можа, Панчыну хопіць і такога тлумачэння. Але ў навуцы ўсё крышачку складаней. Дарэчы, пра Алеся. Тут мы павольна пераходзім ад харчавання да тэмы здароўя. І выдатна праілюстраваць тое, як недакладна прагназуюць гэтыя DTC-тэсты, можна самім Панчыным. Сярод іншага, Генатэк абяцае, што вы даведаецеся пра індывідуальнае непрыманне некаторых харчовых прадуктаў, напрыклад, з глютэнам. І вось у відэа «Чаму я больш не ем глютэн?», Алесь распавядае, што каб дазнацца пра сваю хваробу цэліакію, гэта якраз непрыманне глютэну, ён зрабіў 2 медычных тесты крыві. Мой врач заподозрил у меня целиакию. Я сделал 2 теста, диагноз подтверждается. Подтвердили наличие у меня целиакии.
І гэта нягледзячы на тое, што ў яго, з яго ж словаў, ужо багата гадоў ёсць уласныя генетычныя дадзеныя. Тест от Генотек. Я такой сделал еще много лет назад. А генетыка цэлякі прасцей за генетыку, нават лысасці, ці тым больш нашых псіхалагічных ды спартовых якасцей. І гэты геній з IQ пад 140, курсамі крытынічнага мыслення, адукацыяй біінфарматыка, камандай у 30 чалавек, яшчэ і разам з кампаніяй-фундатарам ягоных відэа, за ўсе гады, маючы пад бокам свае генетычныя дадзеныя, быў няздольны прааналізаваць усяго штосьці каля 42 генаў, каб даведацца пра сваю цэліякію. І яму давялося рабіць гэтыя прымітыўныя тэсты крыві, калі ён востра адчуў нейкія сімптомы хваробы. Я ўсё дакладна зразумеў? Информация о генетическом риске непереносимости глютена там тоже есть. Правда, что любопытно, тест не показал, что у меня есть генетическая предрасположенность к целиакии. То бок яны прааналізавалі адзін сніп з 40 вядомых і не ўгадалі. Дык у чым тады карысць гэтых DTC-тэстаў? Зато у меня гены красивые. Але самае смешнае. Сёлета Панчын абвясціў пра сваё цудоўнае вылячэнне ад цэліякіі. Штапраўда, на гарызонце з'явілася новая болька, таму варта чакаць відэа пра, не ведаю, якую-небудзь хваробу Крона ці што іншае, што Алесь любіць самадыягнаставаць. Ды і да свайго вылячэння ад цэліякіі нічога не перашкаджала яму пачаставацца булкай. Дарэчы, дзякуй за гэтае назіранне адной суполцы ў тэлеграме. Напэўна, вы і самі ўжо адчуваеце, што хтосьці дзесьці урод. Ну і вішенкай на гэтай гісторыі будзе той факт, што генетычная схільнасць да цэліякіі так ці інакш ёсць у амаль 30-40% еўрапейцаў. Але сама хвароба развіваецца толькі ў 1%. То бок, зноўку ж, гэты тэст бескарысны для дыягностыкі. Толькі калі не мэта дыягностыкі стварыць больш іпахондрыкаў. Таксама і ў кантэксту здароўя можна нагадаць пра складаную, супярэчлівую і цалкам незразумелую ролю багата якіх папсовых генаў. Генотек паабяцае вам выбітную спартовую будучыню, калі ў вас знойдуць ідэальны варыянт гэтага гена. Але наўрад ці яны скажуць вам пра тое, што гэты ідэальны ген у некаторых даследаваннях таксама асацыяваны з сэрцава-судзеннымі хваробамі. І гэта далёка не адзіны прыклад. То бок фактычна тое, чым займаецца генотек, калі дае вам навуковыя артыкулы, пра якія згадвае Алесь у кожнай рэкляме, завецца черри-пикинг. В личном кабинете вы сможете найти ссылки на научные исследования, на основе которых сделаны те или иные интерпретации. Гэта з'ява, калі кампанія, што выконвае тэст як зацікаўлены бок, паказвае вам толькі тыя даследаванні, якія пацверджваюць эфектыўнасць іх тэста ці моцную асацыяцыю якога-небудзь сніпа з той ці іншай рысай. А даследаванні, якія знайшлі іншыя заканамернасці ці не пацверджваюць эфектыўнасць прагнозаў новых астролягаў, проста не згадваюць. Калі мець жаданне і дастаткова часу, такім черри-пікінгам можна даказаць амаль што заўгодна. І ніхто вас не спыніць, бо, як мы ўжо ведаем, у гэтай сферы няма рэгуляцыі ці нейкіх клінічных міжнародных кіраўніцтв, якія бы прынамсі дазволілі атрымаць сапраўды навукова абгрунтаваны падыход у аналізе вынікаў тэсту. Дарэчы, пра навуковасць і абгрунтаванасць. Яшчэ ў далёкім 2017 годзе на сайце Генотека ў раздзеле «Нашыя навуковыя кансультанты» можна было пабачыць Александра Кудраўцова, доктара біялагічных навук і дырэктара Інстытуту агульнай генетыкі РАН. Ну, навуковец, і што? А тое, якія погляды на свет трансляваў гэты навуковец. Это продолжительность жизни от допотопно, и мы видим 900 лет шли. Потом, после потопа, продолжительность жизни падает. Грех вызывает генетические мутации. Не может восстановиться такой ген сам по себе, но разве только чудом Божьим. Такія вось цудоўныя навуковыя кансультанты. Ведаеце, я намагаюся патлумачыць біапсіхасацыяльную мадэль, складаную палігенную спадчыннасць, нейкія крытычныя рэв'ю згадваю.
абмежаванні дадзеных, а варта было просто Наказывать грешников. відаць, у нуліянскай сістэме каштоўнасцяў Алеся прасоўваць навуковую астралогію не грэх, калі робіш гэта за грошы, а не ад шчырага сэрца. А можа ўсё ж ад шчырага? Ведаеце, з гледзяшча юрыдычнай сістэмы ёсць розніца, калі чалавек падманвае наўмысна і калі уводзіць узман з шчырай упэўненасцю, што нікога ён не падманвае. У другім выпадку мы можам казаць пра добрасумленнасць, бо ніхто не абаронены ад памылкі. А вось у першым пра злачынны намер. Давайте на некалькі хвілін адыдзем ад тэмы генетычнай астралогіі і паглядзім на то, як Генатэк ставіцца да сваіх кліентаў. Калі пашукаць водгукі на расійскіх сервісах, то высветліцца, што ўжо працяглы час людзі абураныя некалькімі рэчамі. Па-першае, самая частая рэч тэрмін чакання вынікаў тэсту. У Генатэку наогул штосьці дзіўнае з гэтым. Людзі могуць чакаць результатаў болей за год. Каб хоць неяк абяліцца, Генатэк па сканчэнні тэрміна чакання ў дамове пішуць некаторым людзям, што іх аналіз не прайшоў праверку якасці і трэба зрабіць яго яшчэ раз. Нават калі людзі першапачаткова здавалі яго ў іх лябе. Карацей, затрымкі аж да году для их відавочная норма. Но когда ожидание результатов растягивается практически на год, это повод бить тревогу. Не соблюдает назначенные дедлайны компания Генатэк. Все эти компанию засыпали гневными комментариями. Связаться с Генатэк практически невозможно. Распаўсюджаныя таксама прэтэнзіі пра малую інфармацыйнасць тэстаў. Выпадкі, калі людзі ведаюць пра сваю спадчынную схільнасць да хваробы, але Генатэк гэтага не знаходзіць, вельмі частыя. Таксама як і меркаванне, што Генатэк абапіраецца ў некаторых сваіх прагнозах не на генетычнае дадзенае, а на дадзенае апытанне, якое здаюць людзі разам з біяматэрыялам. Таксама кліенты адзначаюць магічныя змены лічбаў у тэстах на этнічнае паходжанне. Напрыклад, калі бацькі абурыліся недастатковай рускасцю іх дзіцяці і зрабілі таксама DTC-тэст на паходжанне і сябе, пасля гэтага вынікі для дзіцяці таксама змяніліся. Вядома, з этычнага гледзяшча бацькі, якія тэстуюць свайго дзіцёнка і абураюцца з гэтай нагоды, проста ёлупы. Але мы разглядаем дзейнасць маскоўскай канторы па генетычным тэставанні, а не дзейнасць саміх маскоўцаў у дадзеным выпадку. З этнічным паходжаннем там неймаверная блатаніна, бо Генатэк не здольная вызначыць нават ступень сваяцтва людзей. І вынік іх прагнозу супярэчыць тым дадзеным, якія людзі дакладна ведаюць пра сваё паходжанне. Карацей, праблемы нават на ўзроўні звычайных спажыўцоў і фактычнага парушэння кантрактаў. Не тое, што навуковай абгрунтаванасці, вельмі заўважныя. Уяўляеце, як з такім стаўленнем Генатэк падыходзіць да бяспекі дадзеных сваіх кліентаў. Мы дакладна ведаем прыклады, калі падобныя кампаніі распаўсюджваюць геномы карыстальнікаў для біябанкаў і даследчых праектаў. А ў рэаліях цяперашняй Расіі вы упэўненыя, што такія дадзеныя застануцца выключна ў Генатэка, што імі не скарыстаюцца дзеля нейкіх сумнеўных мэтаў цяпер, а ў будучыні. Гэта хутчэй этычны бок пытання, але сёння ігнараваць яго і рэкламаваць паслугі па збору біядадзеных у аўтарытарнай краіне-агрэсары неяк, непразорліва. Напэўна, яны яшчэ з гэтага і падаткі заплацілі. Пакінем гэтае пытанне на сумленні Алеся. Дарэчы, праблема з бясконцым чаканнем вынікаў тэсту стала такой масавай, што нават панчыну ў ягонай суполцы пачалі прылятаць прэтэнзіі ад незадаволеных спажыўцоў, якія праз давер да аўтарытэту Алеся звярнуліся ў гэтую кампанію. І што робіць панчын? Правільна, пачынае абяляць фактычнае парушэнне кантракту з боку ягоных фундатараў. Некаторыя людзі запытвалі пра тэрміны гатоўнасці вынікаў тэстаў. Секвенаванне ДНК – гэта складаны і тэхнічна патрабавальны працэс, на які патрэбны час, каб забяспечыць высокую дакладнасць. Апошнім часам былі затрымкі з-за санкцыяў, праблемы з пастаўкай рэагентаў. Цяпер гэтае пытанне развязанае.
Замаўляйце тэст. Бачце, гэта санкцыі ўсё вінаватае. Просты люд пакутуе, не можа атрымаць тэстаў. На ўказанне таго, што праблема дагэтуль засталася, што Генатэк, нягледзячы на заяўлены брак чыпаў, працягвае агрэсіўна прадаваць новыя тэсты са сваімі фірмовымі зніжкамі, што гэта выглядае як махлярства, калі ты ведаеш, што не можаш выканаць паслугу, але збіраеш на яе грошы. І што Гетэк цяпер ужо выкарыстоўвае іншае апраўданне пра вялікую чаргу. Алесь проста адказвае, што «мне сказалі, праблемы няма». Святыя гэтэкаўцы, не будуць жа яны хлусіць. Як і Панчын, не будзе ж ён хлусіць сваёй аўдыторыі. Не будзе? Я не разумею, у якім свеце ДНК-тэст гэта лагатрон. Я сам зрабіў тэст і іншым замаўляў. А студэнтам я абараняў праект з камерцыйным генетычным тэставаннем. Генетычныя варыянты, якія выклікаюць хваробы, ёсць? А ёсць. Тэсты могуць іх знайсці? Так. Няма лагатрону. Ведаеце, пасля ўсяго разабранага ў гэтым відэа мне засталося толькі зрабіць кальку на гэтую ганебную спробу абяліць неастралогію. Я не разумею, у якім свеце прадказанні лёсу праз нябесныя целы гэта лагатрон. Я сам рабіў касмаграмы і сабе, і іншым. А студэнтам абараняў праект з камерцыйным выкарыстаннем дадзеных руху сонца для прагназавання цыкляў раслін. Вось рух месяца ўплывае на жыццё на зямлі. Уплывае праз прылівы і адлівы, экасістэмы, клімат і ападкі, біярытмы і нават няшчасныя выпадкі. Мы можам прадказаць гэты ўплыў? Вядома ж можам. Няма лагатрону. Надеюсь, теперь тесты не кажутся вам гаданием на кофейной гуще. Ура! Вучоны біёлог рэкламуе сервіс па варажбе на характар і IQ, ды апраўдвае фактычныя факапы кампаніі, закрыўшы вочы на цалкам ілжэнавуковы маркетынг. На гэтым я вымушаны канстатаваць. Мы з Алесем, відаць, дзесьці моцна разышліся на ўзроўні базавых каштоўнасцяў, стаўлення да сваёй аўдыторыі, адказнасці, сумлення, навуковай абгрунтаванасці і разумення межаў усякай навукі. На дадзены момант наўрад ці мы маем штосьці агульнае з такімі ягонымі заявамі. Не ведаю, мабыць, Алеся трымае ў закладніках ягоная ж каманда з 30 чалавек на чале з Міцяй Алешковскім і прымушае гандляваць сумленнем, каб пракарміць іх усіх. Насколько нужно быть оторванным от мира или гением, чтобы думать, что редакторы управляют автором канала? Але хутчэй за ўсё тлумачэнне значна прасцейшае. Грошы і слава. Дарэчы, пра людзей і рэсурсы. Хвілінка самарэклямы. У мяне няма вялікай каманды Панчына, таму даводзіцца рабіць большую частку ўсяго, што я раблю самому. Але на гэта таксама патрэбныя грошы, каб прынамсі я не памёр з голаду і мог дэлегаваць частку працы для складаных праектаў іншым людзям. Таму вы можете падтрымаць сапраўды якасную асвету і адукацыйнае відэа па-беларуску на Patreon ці праз спонсарства тут на YouTube. Гэта паўнавартасная, незалежная асветніцкая праца, без рэклямы і канфліктаў інтарэсаў. Менавіта таму, што я паслядоўна прытрымліваюся гэтай пазіцыі ўжо больш за дзесяцігоддзе, я і магу вам распавесці пра каляашуканскія схемы сучасных генетычных астролягаў. Буду ўдзячны за падтрымку і распаўсюд гэтага відэа. А цяпер вяртаемся да тэмы. Гэты разбор новай генетычнай астралогіі ды прапіхвання сумнеўных заяў пад выглядам строгай навукі і так даволі зацягнуўся. Давайце рухацца да фіналу. У астралогіі ёсць рэальныя фізычныя аб'екты, зоркі і планеты. А ў DTC-тэставанні гэта ДНК. Наяўнасць аб'екту не робіць усё астатняе праўдай. Карысць высноў пра вашыя схільнасці, рэакцыі на стрэс, прафесійныя асабістыя якасці, якія выдаюць падобныя кампаніі, мала чым адрозніваюцца па сваёй навуковай абгрунтаванасці ад абяцанак астролягаў.
Гэта ілюзія самапазнання для людзей, якія лічаць сябе занадта разумнымі для гараскопаў, але ўсё яшчэ прагнуць, каб штосьці, калі не зоркі, дык гены расказалі ім, хто яны і як ім жыць. Алесь добра ілюструе, чаму ў сучасным свеце нават аўтар курсаў пра крытычнае мысленне можа быць татальна некрытычным, сляпым, калі штосьці чэша ягонае эга. Дарэчы, гэта вельмі добра сыходзіцца з тым, што я ўжо неяк агучваў. У сучасным свеце канцэпт крытычнага мыслення проста пацярпеў паразу. І часцей за ўсё, калі вам хочуць прадаць штосьці ў абгортцы крытычнасці, яны насамрэч выкарыстоўваюць вашу некрытычнасць дзеля сваёй карыслівасці. Таксама я адзначу адну даволі цікавую рэч. Пасля прагляду больш як 20 рэклямных інтэграцыяў Алеся лёгка заўважыць, як ягоная рыторыка ставала ўсё менш асцярожнай і пераходзіла да ўсё большых спрашчэнняў і скажэнняў наконт усяго, што тычыцца генетычнага тэставання. Яно і не дзіўна, якому рэкламадаўцу спадабаецца, што інфлюэнсер кажа пра бескарыснасць іхняга прадукту. Вось і Алесь цяпер пакорліва падкрэслівае значнасць гэтага тэставання з гледзяшча здароўя і высокай адказнасці чалавека, а не каля астралагічнай гульні. І з вялікай ахвотай бегае па каментарах, каб абяліць сваіх галоўных фундатараў. Я всегда топил за превентивную заботу о здоровье. Риск 187 заболеваний, заложенных в моей ДНК. Спасать жизни. Полезную каждому услугу. Але чаму так адбываецца? Чаму расійскія асветнікі не абураюцца на гэты конт публічна, ды не выказваюцца на конт Панчына? І вось мы павяртаемся да тэзы з першай часткі разбору. Тусоўка абяляе сваіх. Рэч у тым, што Генатэк спансаваў ці спансуе бадай што ўсіх расійскіх навукпокераў на Ютубе, ды і не толькі. І менавіта таму унутры гэтай тусоўкі амаль ніхто не крытыкуе Генатэк. Бо крытыкаваць іх азначае пайсці супраць фундатара сваіх же сяброў. Так, фактычна іх купілі. Генетек давно поддерживает научные видео. Благодаря рекламе я могу делать качественные ролики на темы, которые действительно считаю важными. Не забывайте промокод PANCHIN35. Алесь, прачніся, якасныя відэа, карысныя матэрыялы, толькі калі ты пераблытаў карысць з карыслівасцю. Мне наогул складана зразумець логіку, якая стаіць за вытворчымі працэсамі відэа ў каманды Панчына. То бок яны ствараюць даволі сумнеўны з асветніцка-адукацыйнага гледзяшча прадукт. Часцяком дзеля абялення і прасоўвання не менш сумнеўных ужо з навукова-этычнага гледзяшча паслуг. І ўсё гэта, каб атрымаць грошы на працу па стварэнню гэтага сумнеўнага прадукту. І так па колу. І зноўку падкрэслю, у мяне няма мэты прымусіць Алеся задумацца ці штосьці падобнае. Я не тая дзяўчынка з мэму пра мужика, што захрасу ў коле з паядання свайго ж гаўна. Я з самага пачатку не збіраўся ратаваць Панчына ці даваць нейкія парады. Яму, відавочна, даволі камфортна ў бягучым стане. Ён атрымлівае тое, пра што, відаць, даволі доўга марыў. І вядома ж, ён знойдзе 1001 прычыну, як працягваць увесь гэты цырк. Таму намагацца неяк паўплываць бессэнсоўна. Насамрэч, я бы не звярнуў увагі, калі б ён займаўся прасоўваннем гэтай генетычнай навуковай астралогіі толькі сярод сваіх грамадзян. Я б нават і не ведаў пра гэта. Прадаваў б свае курсы па крытынічнаму мысленню, гастраляваў бы са сваім нязменным наборам лекцый, ды піярыў сумнеўныя рэчы, як гэта робіць асноўная частка калегаў Алеся. Але праз галоўных фундатараў усія расійскага навукпоку, якія пашырылі свой рынак і на Беларусь, гэтае хараство трапілася нават мне. У маёй бясконца далёкай ад расійскага свету інфармацыйнай прасторы. І вось гэта ўжо сапраўды
разлавала. Таму за ўсе гэтыя ролікі, Алесь, можаш падзякаваць сваім рэкламадаўцам. Менавіта яны галоўныя спонсары галоўнай матывацыі. Як мы пабачылі, Панчын добра ведае не толькі пра крытыку і сумнеўны навуковы дыетычны статус DTC-тэставання агулам. Таксама ён дакладна ведае і пра тое, што Генатэк проста не выконвае свой фактычны абавязак па складанні гэтых прагнозаў своечасова. Але свядома абраў абяляць іх. Ён наўмысна размывае мяжу паміж медычным і DTC-тэставаннем у рэкламных тэкстах, ды проста супярэчыць сам сабе. Нават ягонае відэа пра генетычныя тэсты, у якім ён казаў колькі словаў пра іх абмежаванні, хоць і вельмі мала, ды занадта мякка, ужо утрымлівала згадкі Генатэку. То бок ён дакладна ведаў, што ягоны рэкламадаўца прапануе паслугі без доказаў іх карысці ці дакладнасці. Відаць, тое відэа гэта проста пасцеленая саломка на выпадак, калі Панчыну паступяць прэтэнзіі. Вось як цяпер. Ён можа сказаць: а ў мяне ж ёсць відэа пра абмежаванне, я ўсё ведаў. Много не очень корректных заявлений, развлекательная генетика. Не воспринимать их слишком серьезно, относиться как к некоторому развлечению. Эта технология с использованием чипов, она не столь надежная. Мутации оказываются ложноположительными. A few moments later. Заказывайте свой генетический паспорт по ссылке в описании. А ягоная фірмовая «я, як навуковец», ды іншая апеляцыя аўтарытэтам, ды ўласным досведам у гэтым пытанні наогул мой асабісты гатунак крінжа. На маю думку, на гэтым можна было б скончыць з аглядам стану гэтага навукпока. Але пасля гэтага роліку ёсць такая немалая рызыка, што мы з вамі больш не пабачымся праз тое, што Панчын напіша на мяне які-небудзь данос. Так, ён гэта любіць. Што? Не чулі? Але пра гэта, пра асабістыя якасці, пра даносы мы паразмаўляем у наступнай частцы. Вядома, калі Алесь не напіша данос раней за яе выхад. Прабачце, я сам не чакаў, што простае тлумачэнне таго, што з расійскай пульверызацыяй у асобе Панчына не так, зацягнецца ажно вось на 3 часткі. Але вы прасілі, таму трымайце. Ну і самае апошняе назіранне, каб не быць на 100% прадузятым да асобы Алеся, я б адзначыў пазітыўны момант у ягоных відэа. Хутчэй за ўсё, ён запісаўся да лагапеда. И это дало мне чувство облегчения. Ура! Цягам розных ролікаў можна пачуць і пабачыць прагрэс Алеся ў змаганні з ратацызмам. Так, ягоныя спробы арганічна выдаваць гук «р» калі-нікалі маюць плён. Дарэчы, я не задумваўся, але, можа, з гэтай нагоды яму так складана ўспрымаць беларускую, нават з субтытрамі. У нас усё ж багата гэтага гуку ў маўленні. Александр Панчин, и я создал свою религию. У коварных нарциссов. Противоестественно. Паспорт положен этой страны. Порнография. Мастурбация. Арі! Ну добра, я без жартаў кажу, што ён малайчына і робіць у гэтым кірунку вялікую працу над сабой. Я чуў, што ў дарослым узросце перавучвацца людзям з ратацызмам вельмі складана, таму гэты факт, на маю думку, даволі годны. Але гэта не перакрывае гандаль сумленнем. Вось, нікога не хацеў пакрыўдзіць, проста мне падалося гэта цікавае назіранне. Таму прабачце, што я такі нетактоўны. Але як сказаць пра гэта і пахваліць Алеся інакш, я не ведаю. Выбачайце. Неўзабаве, спадзяюся, пабачымся. А можа і не. Паглядзім праз тыдзень. Валентин Кон. Александр Панчин. Они занимаются сексом. И для гэтага патрэбнае 30 человек? Я пойду пить молочко, а вы подписывайтесь на канал. Странная увлеченность молоком.